Здорово, Клыпа! А Ёечка! Эдди! Стелла! Клёвич! Кью-клыпа 5. Клыпаў новы карабель. Нясі мяне дамоў, карабельчык, бо хочацца ўжо размяць ногі і добра выспацца. Оу! Што такое? Губляю вышыню! Ох, хоть посадку перажил. Видать, он покуль никуда не полетить. Клыпа Клёвичу, Клыпа Клёвичу, прием, прием. Добрый день, ваш звонок вельми важен для нас. А, видать, пойду домой пешки. Дык твой карабель так и застался там? На жаль, так. Ничего. Клёвіч докладно допоможе его вернуть. А Ёечка, а я? И не ведаю, ти хочу его вертать. Что? У яким сенсе? Может, от кораблю занадто много проблем? Хиба мне так потребный той корабель? Я могу и пешки ходить. Але пешки не до всего дойдешь. Як доберешься до планеты Стаха? А, так... Твоя правда. Без корабля нияк. Дык. Может, приспел час займеть новый корабель? Клыпа! Як так? У тебе ж твой корабель! Усё життё! Может, сходишь до Клёвича? Поговоришь с ним? Добрая идея. Ён ведает усе новые корабельные модели. Я ж не про то я казала. Дык, ты налечил 10 зеленых бутылек? Так, висели на стене. О, витаю, Айоечка. Здоров, Клыпа. Витаю, Клёвич. Здоров, братка. Так, неприемность у тебе с кораблем. Клёвич, уяви, Клыпа себе хочет новый корабель. О, не! О, не-не-не-не-не-не-не-не! Все добро, братка. Ты упэўненный, Клыпа? Это важное решение. Ведаю, Клёвич. Я его принял. Ну, коли ты докладно упэўнены. Упэўнены. Теперь у наявности есть пара цудоўных корабельчиков. Ну? У нового транспортера Альфа-Омега стоят трехфазовые плазменные руховики. Хо-хо-хо, сам бы так и взял. У вогуле, у меня тут недзе рекламки лежали. Правда? Круто! Уга! Вы только гляньте! Двухпалубный корабель! Ха-ха! Клёвич меў рацию. Просто шикоўные корабли! А вось гэты! 8 руховиков! А, только б не помылиться с выбором! Отчуваю, будет непросто. Витаю, Стелла. Добрый день, Клыпа. А Ёечка казала мне, что ты подумываешь про новый корабель. Так, саправды. Але не могу выбрать. Я подумал, может попытаться во всех, что им подобается у их кораблях. Вось тебе что у твоим подобается? Ну, ён прыгожы, зручны і надзейны. Не ламаецца гадамі.
Калі не лічыць мінулага чацвярга, калі люк адчыніўся па дарозе да планеты Стаха, ніхто не пацярпеў. Рэй трошкі, ну, ведаеш, але ўвогуле вельмі надзейны. Дык ты ім задаволеная? О! Можа, ты хочаш палятаць на ім? Можна злётаць да Эдзі. Калі мой карабель не спадабаецца, Эдзі можа даць палятаць на сваім. Выдатная ідэя! Так утульна. Так, узлятаем. Вось гэта пуск. Калі ён гарыць, плаўна цісне. Вой, прабач. Добра, узлятаем. Трэба прызвычаіцца толькі да аднаго. Калі хочаш павярнуць направа, круціш стырно ўлева, а калі налева, то круціш стырно ўправа, ясна? Ясна. Глядзі наперад, плаўна цісні на педаль. Не, не тут гэта рэйва нага. Трэба нешта зрабіць, Клёвіч! Не ведаю, Айёечка. Клыпа такі ўпэўнены. Ён хоча сабе новы карабель. Але яго карабель цудоўны, толькі захрас недзе ў пустэльні. Не зусім цудоўны. І ён не захрас у пустэльні. А што з ім здарылася? Клыпа дазволіў забраць яго, і мы з братам Ка перавезлі яго да мяне. Дай падумаць, Айёечка. Трэба падумаць. Вітанечка! Клыпа апрабаваў мой карабель. Ён хоча сабе новы. Ясна. Я трохі здзіўлены, шчыра кажучы. Прабач, Стэла, але я трохі не даў рады твайму караблю. Са струменнымі рухавікамі заўжды складана. Табе патрэбны рухавікі V8, як у мяне! Эдзі, дык хай клыпа палятае на тваім. Та, ён што? Так, чаму не? Дзякую, Эдзі. Надта цесна. Як шкада. Здаецца, туды кіраванне не вельмі зручнае, Айёечка. Таму гэта так весела, клыпа! Дзякуй. А мы пастараліся сёння, братка. А не гош, Клёвіч? Думаю, нехта будзе вельмі задаволены. Праблема ў тым, што ў розных караблях мне падабаецца нешта адно. Але нідзе няма ўсяго, што я хачу. Дык выражы ўсе часткі, якія хочаш з кожнага карабля, і аб'яднай. Як гэта дапаможа? Пакажы гэта Клёвічу і папрасі, каб ён зрабіў такое для цябе. Айёечка, геніяльна! Вітаем, народ. Здароў, Клёвіч. Я не знайшоў сабе карабля пад тваіх рэкламках. Мы выразылі часткі, якія падабаюцца клыпу. Аб'ядналі іх і зрабілі карцінку ідэальнага карабля. Так, так, так. Што скажаш, братка? Оу, вельмі цікава. Знайдзеш нешта падобнае, Клёвіч? Так, магчыма, знайду. І колькі часу зойме? Ну, звычайна, я б сказаў, што шмат. О! Але, вось так супала, што мы з братам Ка папрацавалі над караблём на заднім двары. Напэўна, клыпу трэба глянуць. Праўда, братка? Дакладна, шакаладна! О, я так хвалююся! Не кожны дзень атрымліваеш новы карабель. Гатовы, братка? Прыгажосць! Ён неймаверны, Клёвіч! Проста як на карцінцы! Ён падобны да твайго старога клыпа. Так, падобны.
Згодныя? Гэта і ёсць твой стары карабель! Мы адрамантавалі яго! Так, братка. Думаю, Клыпа зразумеў. Я вельмі рады, што мой стары карабель стаў маім новым караблём. І думаю, самы час на ім пракаціцца. Вось гэта лішняе. Наперад! Докладно лишнее! Щиро дякуем клубу кемлевых детей «Жевжик», Данику Яушину Ильюшевичам, Станиславу Янукову, Лявону Спиридонову, Сергею Адянцу, Валеру Мятельскому, Семье Анфимовых, Максиму Кузьмичу, Матею Маланце и Алине Ваяйковым, Сергею Енину, Витушце и Ирине и усім фундаторам за подтримку.